Вітаю! Ви глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. Пачнём з навін з фронту. Сёння мы не можам перадаць слова камандзіру батальёна «Волат» Яну Беларусу. У дадзены момант ён знаходзіцца на пазіцыі. Паведамім, што цягам мінулага тыдня байцы палка Каліноўскага знаходзіліся на перадавой. Нашы ваяры праводзілі рознафарматную выведку варожай лініі абароны. Здзяйснялася агнявое ўражанне з мэтаю ціску на перадавыя пазіцыі ворага. Страт і цяжкапараненых сярод ваяроў палка на гэтым тыдні няма. Кіраўніцтва палка Каліноўскага паведаміла пра запуск бота для ўступлення ў сілавы рэзерв і бота для кантролю перамяшчэння акупантаў. Падкрэслім, што боты з'яўляюцца бяспечнымі і ананімнымі. Яны створаны з мэтай узмацнення нашых пазіцый у Беларусі дзеля дасягнення сваёй галоўнай задачы – вызвалення сваёй краіны. Кожны мае магчымасць унесці свой уклад. Сачыце за нашымі соцсеткамі. Хутка там з'явіцца важная інфармацыя для вас. Нашу нацыянальную праблему не вырашыць ніхто, акрамя нас саміх. Разам да перамогі. На мінулым тыдні полк Каліноўскага адзначыў знамінальную для беларускай нацыі дату. 8 верасня 1514 года ваяры Вялікага княства Літоўскага ўшчэнт разбілі войска маскавітаў у бітве пад Оршай. Гэты дзень стаў днём беларускай вайсковай славы. З гэтай нагоды полк Каліноўскага стварыў і прэзентаваў кліп на песню «Перамогі сцяг» вядомага гурта «Цень сонца». Украінскія музыкі прысвяцілі гэтую песню на беларускай мове нашым добраахвотнікам. У шыхтах пярунава палка ледзь трымае беларуская рука. Продкаў памяць абудзі наш край на бяду варожых акупанцкіх зграй. Мерапрыемства з нагоды Дня беларускай вайсковай славы адбылося і ў Варшаве. Музей вольнай Беларусі пры падтрымцы палка Каліноўскага падрыхтаваў праграму, у складзе якой адбыліся канцэрт вядомых музычных гуртоў, відэалекцыя пра вайсковы гонар беларусаў, спартовыя дужанні. Пяройдзем да адказу на пытанні, якія вы даслалі нам за мінулы тыдзень. У нас запытваюць, ці магчыма патрапіць у полк, калі ёсць праблемы са здароўем. Зразумела, што пры наяўнасці сур'ёзных хранічных захворванняў стаць рэкрутам палка не атрымаецца. Але калі вы маеце, напрыклад, праблемы са зрокам, якія карэктуюцца з дапамогай лінз ці акуляраў, гэта іншая справа. У любым выпадку, калі вы будзеце адказваць на пытанні анкеты ў чат-боце, абавязкова адзначце наяўнасць захворванняў. Пытанне будзе вырашацца індывідуальна. Пытанне ад падпісчыка. Што вы можаце расказаць пра антыаўтарытарны батальён у складзе палка? Нагадваем, што ў складзе палка Каліноўскага знаходзіцца два батальёна – «Волат» і «Ліцвін». Як мы і паведамлялі, да палка далучылася некалькі былых чальцоў фарміравання беларускіх добраахвотнікаў пад назвай антыаўтарытарны атрад. Гэтыя байцы залічаны ў склад ужо існуючых падраздзялений палка. На шэраг пытанняў вам адкажа камандзір палка Каліноўскага Дзяніс Кіт. Вядомы украінскі ваенны эксперт Олег Жданаў лічыць, што каля 13 000 беларусаў пайшлі наймітамі да маскавітаў у прыватныя ваенныя кампаніі. Ці вы згодны з гэтай лічбай? Давадзілася каліноўцам сустракацца ў баю з беларусамі, якія ваююць на баку ворага? Першае, адкажу, што не згоден з гэтай лічбай. Была тэндэнцыя ў 2014 годзе, калі рэальна былі такія выпадкі, што на бок России ехали добраахвотниками беларусы. Вось. І то беларусамі іх цяжка назваць. Вось. Але зараз, калі мы кажам пра, напрыклад, тыя ж самыя ЧВК Вагнеры і гэтак далей, гэтыя лічбы не адчуваюцца, паколькі мы проста на фронце не бачылі нават ніводнага беларуса. Былі выпадкі, адзіны выпадак быў,
калі хтосьці там заяўляў, што ён ваюе на баку оркаў. Гэта быў адзіны выпадак, таму гэтая лічба 13 тысяч, маё меркаванне, гэта не так. Ці вядома каліноўцам пра выпадкі, калі беларускіх палітычных уцекачоў высылалі з Украіны? Ці няма верагоднасці, што каліноўцы пасля вайны таксама апынуцца ў такім становішчы? Выпадкі вядомыя, але зараз такая сітуацыя, што мы воюем за Украіну ў складзе афіцыйнага падраздзялення на афіцыйных кантрактах і выконваем агульную справу. Таму мы спадзяемся на ўладу Украіны, што выпадкаў таго, што нас будуць прасіць выехаць з краіны, іх не будзе. Якія ўзоры заходняй стралковай зброі ёсць у ваяроў палка? Наколькі хутка ідзе пераход ЗСУ на ўзбраенне заходняга ўзору? Першае пытанне. У нас ёсць рознага класу зброя, НАТО-стандартаў. Калі мы берем зброю стрэлковую замест усім вядомым платформам АК, у нас ёсць Скар-Л, Скар-H, чэшская вінтовка ЧЗ. Все яны маюць набой з калібрам 5,56 НАТО. Вось, таксама ёсць процивотанковые ўзбраення Міланы. Таксама у нас ёсць снайперскія вінтовкі Барет, кулямёты М249, М240, Браунінг і гэтак далей. Што датычна перахода Украіны на НАТО-стандарты, гэта адбываецца даволі хутка і тэндэнцыя, в прынцыпе, праслежваецца. Нашага падпісчыка цікавіць. Як ваше воінскае злучэнне атрымала імя Кастуся Каліноўскага? Вядома, што ва ўкраіне на гэта ёсць закон. Згодна з законам, такое рашэнне ў адносінах да аб'яднанняў, злучэнняў, воінскіх частак прымае прэзідэнт па прадстаўленні міністра абароны або органа, які ажыццяўляе кіраванне воінскім фарміраваннем. Вы праходзілі гэту працэдуру? Справа ў тым, што наша падраздзяленне знаходзіцца ў вайсковай часткі Галоўнае ўпраўленне розведкі Міністэрства абароны Украіны. Гэта і ёсць назва. То бок назва нашага палка гэта не ёсць назва вайсковай часткі. Таму назву, якую мы ўзялі на чэсць Кастуся Каліноўскага, гэта цалкам нашае права, таму што гэта наша ўнутраная назва як беларускага падраздзялення ў складзе вайсковай часціны. Пра ўсе важныя падзеі ў жыцці палка, якія мы асвятляем у прэс-рэлізе, вы можете больш падрабязна даведацца з публікацыі ў нашых сацыяльных сетках і на афіцыйным сайце палка. Таксама вы можете падтрымаць полк, аказаўшы спонсарскую ці валанцёрскую дапамогу. Інфармацыя аб тым, як гэта зрабіць, і кантакты для спонсараў-валанцёраў можна ўбачыць на экране і ў апісанні да рэлізу, а таксама на нашым сайце. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!